першы касцёл драўляны найсвяцейшага імя Марыі ў вёсцы Вялікія Эйсманты быў уфандаваны ў 1659 годзе Ганнай Эйсмант і яе сынам Якубам. З касцёлам у Вялікіх Эйсмантах звязана некалькі такіх цудоўных гісторый і паданняў. У святыні было 9 алтароў, галоўны трох'ярусны. У першым ярусе знаходзіўся абраз Маці Божай Эйсмантаўскай у сярэбранай шаце. Ужо ў сярэдзіне 17 стагоддзя абраз лічыўся цудадзейным, а касцёл меў статус марыйнага санктуарыя. З 1660 года, як найважнейшая святыня парафіі, быў вядомы мініяцюрны абраз на камяні з выявай Маці Божай Снежнай. Гэта быў цудадзейны абраз на яшне, велічынёю з арэх. Маладая шляхцяцкая дзяўчына Ганна Эйсмант знайшла выяву Маці Божай на яшме такой велічыні, як лясны арэх, у пазалочанай такой аправе. І з так вялікай пашанай адносілася да гэтага абразка, з вялікай верай, што гэта прычынілася да яе аздараўлення цудоўнага. І вось гэта паўлияла таксама на яе лёс асабістай сям'і, але таксама на лёс будучы як бы культа марыйнага ў нашай парафіі. А менавіта калі яна выйшла ўжо замуж і яна гэты абразак насіла сабе на шыі як памятны лотум. І пра гэты абразак пачала разыходзіцца інфармацыя, што ён цудадзейны. І адзін багаты чалавек захацеў гэты абразак выкупіць. І прасіў гэтай Ганны, каб яна прадала яму. Яна не хацела гэта зрабіць, таму што для яе гэта быў важны абразак. Яна разумела, што Бог памог ацаліцца і аздаравіцца. Тады гэты чалавек пачаў дзейнічаць праз яе мужа. І муж таксама прасіў Ганну, каб яна прадала гэты абразак. І той багаты чалавек маральна на яго меў уплыў таго, каб ён за даўгі аддаў гэты абразак. Але ўсё адно Ганна не паддалася пад гэту такую маніпуляцыю гэтага чалавека і перапрашала Маці Божай за гэты грэх, што муж як бы накланяў яе прадаць гэты абразак. Паданне кажа аб тым, што Марыя як бы прабачыла ёй гэты грэх, але сказала, што апраніся ў чорную сукенку. І сапраўды ў паданні ўспамінаецца, што праз год яе муж памёр, яна была ўдавою, мусіла насіць жалобу. Потом гэты абразак, застаўшыся пры ёй, меў якісьці такі цудадзейны ўплыў. Яна разумела, што гэта такі Божы знак. І са сваім сынам Якубам яны ў 1659 году фундавалі першы касцёл. І калі пабудавалі драўляны касцёл, яна гэты абразак маленькі перадала таму касцёлу, і ён знаходзіўся ў галоўным алтары гэтага касцёла. І так распачаўся культ Маці Божай менавіта ў нашай эсмантоўскай парафіі. Абраз на палатне таксама лічыўся цудадзейным. На ім сярэбраная карона і сэрца, падараваная Мікалаем Карасём. Старажытная драўляная святыня згарэла ў 1722 годзе. На яе месцы ў 1728 годзе была пабудавана новая, але таксама драўляная святыня. Пра 6 гадоў намаганнямі тагачаснага пробашча пачалі будаваць новы драўляны касцёл. І ў 1728 годзе паўстаў другі касцёл, таксама драўляны ў Вялікіх Эйсмантах. Ён быў больш скромнейшы, ён меў тры алтары тады. Гэта галоўны алтар быў таксама прысвечаны Маці Божай. Адзін алтар быў прысвечаны крыжу панскага, а трэці алтар быў прызначаны святому Антоніу Падуанскаму. Вось. Але гэты касцёл таксама не меў доўга лёсу, таму што ён будаваўся хутка, напэўна, і быў такім становішчы, што трэба яго было рэмантаваць. Там не было падлогі, трэба было хоры дарабляць. Тобто трэба было праводзіць вялікую рэстаўрацыю. І ўсё ж вырашылі, каб не рабіць, не ўкладваць матэрыяльныя сродкі ў адбудову гэтага касцёла, вырашылі пабудаваць новы. Трэці касцёл у Эйсмантах быў узведзены ў 1748 годзе. У 1825 годзе стан касцёла быў плачэўны і святыня пагражала абвалам, таму ізноў прыйшлося будаваць новую, тым разам мураваную. І так паўстаў трэці касцёл у Эйсмантах.
У 1748 годзе, то есть праз 20 гадоў, паўстаў новы касцёл, намаганнямі таксама тагачаснага пробашча ксяндза Андрэя Юзефа Эйсманта. Гісторыкі зазначылі, што гэты касцёл быў пад тытулам імя Найсвяцейшай Панны Мары і святога Яна Непамука. Ось адсюль можна сказаць, што мы маем гэты падвойны тытул касцёла, які захаваўся па сённяшні дзень. Касцёл дзейнічаў вельмі актыўна. На тыя часы парафія лічыла каля 3000 вернікаў. Гэта было даволі такое ажыццёўленая пастырская дзейнасць у той парафіі. Гэты касцёл таксама быў драўняны. У 1825 годзе мы знаходзім інфармацыю пра тое, што касцёл, трэці касцёл у Эйсмантах, ўжо знаходзіўся ў такім становішчы жалосным. І вось калі была вялікая бура, ён пахіліўся. Ён быў пастаўлены былі падпоркі пад яго, каб ён не заваліўся, але быў у такім жалосным станішчы. І віленскі кансісторый у 1825 годзе выдаў дазвол на тое ж, каб у Эйсмантах быў вымураваны новы ўжо каменны касцёл. У 1840-х годах пачаліся первыя намаганні, каб пабудаваць касцёл. Мураваны касцёл, які дзейнічае і сёння, чацвёрты па ліку, быў пабудаваны ў 1843-1850 годах у стылі класіцызму з рысамі неаготыкі. Пабудаваны касцёл быў дзякуючы намаганням ксяндза Міхала Сізянеўскага і парафіянаў. Ён быў чатырохвугольны ў плане, 50 аршынаў даўжынёю і 20 аршынаў шырынёю. Касцёл быў асвечаны 14 красавіка 1851 года, аб чым сведчыць закладзены камень на апсіднай сцяне. У 1912 годзе святыня была адноўлена. Ён пабудаваны вельмі проста, гэта безвежавая святыня, у якой знаходзіцца адна галоўная зала, яна раздзелена на дзве нафы, чатырох парамі калонаў, і дзве закрыстыі знаходзяцца ў святыні. У форме крыжа касцёл пабудаваны. Калі глядзець зверху, гэта форма крыжа. Галоўны фасад вырашаны ў выглядзе чатырохкалоннага порціка, а магутны трохвугольны франтон з выявай усебачнага вока завершаны па вуглах невялікімі слупкамі з карункамі крыжамі. Малітоўная зала накрыта двухсхільным бляшаным дахам, апсіда паніжаным вальмавым, сакрыстыя двухсхільнымі. Інтэр'ер падзелены чатырма парамі круглых калон на тры нефы, цэнтральны з якіх перакрыты цыліндрычным падшыўным дашчатым скляпеннем з арнаментальнай размалёўкай, а бакавыя плоскай дашчатай столлю. Падлога касцёла выкладзена керамічнай пліткай. Раней была цагляная. Арганныя хоры над уваходам абапіраюцца на дзве калоны. Пад касцёлам няма крыпты. На сцяне святыні ў 1995 годзе змешчана мемарыяльная пліта Яну Біспінгу 1880-1940, уладальніку Масалянскага марыяту і папскаму камергеру і Марыі Біспінг Замоўскіх, дачкі Яна 1887-1961, у другім шлюбе Радзівіл. Раней у касцёле было 5 алтароў. Галоўны чатырохкалонны з пазалочанымі капітэлямі, абраз Маці Божай засланяецца абразам святога Юзефа. Левы бакавы алтар прысвечаны святой Клары, пры ім дзве фігуры святых. Правы – пакутам Хрыста, алтар у левым нефе – Езусу, у цярновым вянцы, у правым – святому Антонію. Цяпер у касцёле знаходзяцца тры алтары. Галоўны алтар, у якім знаходзіцца абраз Маці Божай Эйсмантоўскай, ён так называецца. Вернікі назвалі яго Эйсмантоўскім, месны, бо гэты культ менавіта Маткі Божай. Ён вельмі распаўсюджваўся таксама ў аколіцах нашай парафіі. Хаця сам абраз ён уяўляе копію Маці Божай Снежнай. Але людзі вельмі ганарацца гэтым абразам. Ён з пачатку 18-го стагоддзя. Ён таксама быў цудадзейны. Існавала кніга цудаў, якая загінула, мы не ведаем пры якіх абставінах.
І вакол образа на сьогоднішній день ми можемо назірати шмат вота у різних вияви, там, наприклад, руки, ноги, або ружанця, або перстёнка, або там загарка, да, гэта ознакі падзякі тых людзей, которые праз заступніцтва, праз апеку Маці Божай атрымовалі якісьці ласкі, альбо аздараўленне фізычна, альбо духовныя ласкі. І вось гэта якбы вот і гэта падзякі Марыі за атрыманыя ласкі. І культ Марыйны вельмі вельмі трывалы ў гэтай парафіі. Мы выходзім 12 верасня адпуст галоўны імя Найсвяцейшай Панны Марыі, і збіраецца шмат вернікаў, прыязджаюць святары і кожны год на гэты адпуст. Галоўны алтар разьбяны, зроблены на мяжы 19-20 стагоддзяў у неараманскім стылі. У цэнтры алтара знаходзіцца абраз Маці Божай Снежнай, званай Эйсмантоўскай, першай паловы 18 стагоддзя, у срэбнай шаце. Абраз адзначаны шматлікімі вотамі. Ён засланяецца абразом святой сям'і, акружаны фігурамі святога Пятра і Паўла. Уверсе фігура сэрца Єзуса у акружэнні анёлу. Каля сцен прэзбітэрыя усталяваны фігуры Маці Божай Каралевы і святога Казіміра. Бакавыя алтары неабарочныя, двух'ярусныя, разьбяныя. У левым з іх над абразом святога Антонія размяшчаецца тытульны абраз святога Яна Непамука. У правым абраз Маці Божай нястомнай дапамогі, над ім абраз святога Францішка. Таксама ў нашым касцёле ёсць два такія абразы цікавыя, вялікія абразы, якіх я шчыра сустрэў першы раз у сваім жыцці. Гэта абраз па правай стараны ад увахода, гэта Найсвяцейшае сэрца Єзуса і сэрца Марыі, яны разам. Гэта рэдка, я ніколі такого не бачыў, каб былі намаляваны разам Марыя і сын, прадстаўленыя з адкрытымі сэрцамі. А з другога боку ікона, якая прадстаўляе святога Яна Апостала з Марыяй каля пустой магілы Єзуса Воскроша. Ось гэта для мяне якбы, ну, такія рэдкасныя абразы, дзе я сустрэўся з ім першы раз. І вядома, што другая перліна нашага касцёла – гэта абраз святога Яна Непамука. Гэта тытульны абраз нашага касцёла, які таксама з 18 стагоддзя, ён таксама ў срэбранай шаці знаходзіцца па левай старане ад галоўнага ўходу на тым боку. І у гісторыі парафіі вельмі важна, што я хачу і раблю на сённяшні дзень, адраджаю культ святога Яна Непамука, таму што існавала брацтва святога Яна Непамука, заснаваная папам Бенедыктам XVI, яшчэ ў 18 стагоддзі. Перад касцёлам злева ад увахода ад брамы знаходзіцца велічная магіла Александры Сведчынавай, уроджанай Біспінг, фундатаркі касцёла. Таксама побач з касцёлам знаходзіцца помнік папу Яну Паўлу II. Яшчэ трэба было б успомніць, што паза касцёлам знаходзіцца ў нас аддзельна пабудаваная званіца, двух'ярусная. Яна таксама пабудавана ў стылі класіцызму. На ёй знаходзіцца тры званы. Адзін вялікі звон з 1938 года. Ён быў там завешаны за час ксенза Піткевіча. І два званы, яны сучасныя, з 2002 года. Яны недавно былі адрэстаўраваныя. Мы іх ажывілі такой сучаснай электронікай. Яны б'юць у 7 гадзін раніцы, у 12 гадзін, у 3 часы дня. Так само перед літургіяй. Вельмі важна, бо звон у касцёле абвяшчае якбы, ну, голас Божы, да, што мы збіраемся на набажэнства альбо прыходзіць час малітвы. Напрыклад, у 12 часоў у каталіцызме ёсць такая традыцыя, што ў 12 гадзін мы молімся анёл панскі. То есть звяртаемся да Марыі, успамінаю той момант, калі анёл Габрыіль абвясціў Марыі, што яна народзіць сына Божага. Паза касцёлам у 1988 годзе быў зроблены своеасаблівы мемарыял як даніна памяці знішчаным у гады вайны.
люди в момент, когда от 40-го года по 80-й были разбураны парафиальные могилки. И вот как память об захаванні исторического факта, что там колись были могилки за костелом, люди собрали эти помники и побудовали такий мемориал у память того, что было за час репрессий советских. Еще так само недалеко костела есть такой старый будиночек, часть, которая захавалася. Это была плебания, чили будинок, где жили святары. В часе советских это будинок використовувався как аптека, а потом в часе это будинку была предназначена как для жилого дома. Ось, ну, але на сегодняшний день уже святар живе у іншим домі, побудованим у 90-х годах. Перед Другою сусветной войной кількість парафіянів досягала 3000 человек, и тепер их каля 1076. Верники мужно пережили все складанности часу, коли релігія была заборонена. Тут працювало больше 20 святаров. Это тих, про которых мы сегодня ведаем. Фамилии, правда, от этих святаров. У первую чергу, напевно, с великой пошаной треба вспоминать тих святаров, которые отбудовывали святыни, правда. Святой ксенц Андрей Юзеф Ейсмант, Михаил Сезеневский, которые фундовали костелы, отбудовывали, реставровали и так далее. Не? Святары, которые в часе войны тут працавали, особливо уже ксенц Запиткевича, который был отважным святаром на той час, и он, саправды, не глядячи на тяжкие военные варунки, он служил тут імшу и служил людям как душпастор. Костел у Великих Ейсмонтах дзейнічаў увесь час бесперапынна. С 1975 года по 1990 год парафіяне не мели пробашча. Але с душпастырской послугой сюда доезжали святары с соседних парафий. Святыни в этой парафии я выросла. Тут робила першые кроки до Бога, першие кроки увогуле у житті, за что вельми удячна батькам и святарам, якія вели мяне от моменту хросту и по сегодняшний день. Памятаю вельми добра час, коли у школьные годы еще были еще был той час, когда забороняли ходить до костела, але знову же шансовало мне на добрых людей, на добрых наставников, которые нават тогда показывали, что есть Бог, что нельга цураться своей веры. Памятаю один момент, когда наставница увидела у меня образок Матери Божией, запитала, что это, сказала, коли веришь, вер, але у школу не носи. Не забрала, не порвала, потримала меня. Іншая наставница подаровала икону Матери Божией Сребрянской, кажучи, что ты веришь, ось нехай будет тебе. И были, правда, часы, когда мы ховались разом с братом в машине, ехали, чтобы наставники не бачили. Але, напевно, так все робили. Але у доме у нас было привита любовь до Бога, до той святыни, где были хрещены, где брали шлюб наши батьки, деды. 70-х годов минулого стагоддзя костел мае статус помника архитектуры. В 2010 году постановой Совета Министров Республики Беларусь святыня была залічена до помнику архитектуры третьей категории. Мы этим ганарымся, стараемся саправды шановать костел. Я пришел сюда працаваць 3 года назад. И первый раз, как я зашел в этот храм, я сразу отчув такой повел Божий дух. Тут отчувается такой вымаленный дух у этой святыни. Саправды,
такая приемная атмосфера. Люди тут набожные. Яны маюць у сабе у сваіх каранях, у сваіх традыцыях хрысціянскія каштоўнасці. Вось я іх таксама заклікаю да таго, каб яны гэтыя каштоўнасці перадавалі сваім дзецям, унукам. Сёння касцёл імя Марыі і святога Яна Непамука ў Эйсмантах надалей выконвае сваю місію, з'яўляецца месцам Божага культу і сэрцам парафіі. Пару гадоў назад, калі яшчэ жылі разам з сем'ямі бабулі і дзядулі, магчыма, традыцыя хрысціянская перадавалася з пакалення ў пакаленне. Цяпер ёсць сем'і, каторым трэба паказваць менавіта Бога і весці да Бога праз Яго слова, праз Яго любоў, праз дапамогу святых, якія ёсць у нас у пасцелі, і не толькі, якія ёсць у нашых іконах, святы Ян Непамуцан, святы Антоній, святы Францыск, якія ў сваім жыцці далі канкрэтны прыклад, як жыць, як адносіцца да іншых людзей. І імкнуся і таксама дзецям, моладзі паказваць гэты прыклад, што можна жыць з Богам, згодна з Божых запаведзей, і быць сведкам Ісуса Бога ў гэтым жыцці. Што датычыць сённяшняга дня, то парафія жыве актыўнай дзейнасцю. 20 гадоў мой папярэднік, отец Карль Барнас, працаваў тут 20 гадоў парафіі. Ён быў з закону айцоў рэдэмптарыстаў, манах. Ось ён тут працаваў многа таксама в этой парафии, и трошки вошел как бы культ Матери Божией неспинной допомоги. Вот еще в бочном алтаре по правой стороне до головного ухода есть так само икона Матери Божией неспинной допомоги. Это у них у харизматии закона есть такой культ, и по сегодняшний день в костеле каждую середу отправляется на венна, то есть литании и молитвы до Матери Божией неспинной допомоги. Гэта не перашкаджае нам развіваць культ галоўнага абраза, імя Марыі, абраза эсмантоўскага. Маці Божа эсмантоўская, яны так ганарацца гэтай назвай, і па сённяшні дзень гэта культ таксама жывы. Парафія жыве актыўнай жызню. Сёння жыццё касцёла вельмі разнастайнае і актыўнае. Існуе шмат малітоўных суполак, вядзецца праца з моладзю. Перед святом Божьего народжения мы у костеле ставим жлубок. И это вельми приемно робить нечто для своего костела. Потому что в этом костеле я выросла, завсёды належала до этой парафии. Так само наш костел завсёды мае пригожий выгляд. Мы, молодь и так само парафяне, завсёды его убираем. Костел наш чистый, пригожий, завсёды есть кветки. У мае месяцы прыходзіць набажэнства Марыйнае, а наш касцёл Марыйны, і таму для нас гэта вельмі вялікая ўрачыстасць. Мы молімся, просім заступніцтва ў Марыі, заступніцтва для нашых сем'яў, для нас, каб Марыя заўсёды намі апікавалася. А таксама у дзяцей, якія былі ў нядзелю да першай камуніі, прыходзіць белы тыдзень. Гэта тыдзень, які яны перажываюць таксама так ўрачыста, як яны перажывалі і сваю першую камунію. Яны прыходзяць кожны вечар да касцёла, каб памадліцца, папрасіць у Бога о ласкі, патрэбнае для іх. Я таксама памятаю свой белы тыдзень, сваю першую камунію. Гэта быў вельмі прыемны час, калі я ўпершыню прыняла Ісуса ў сваё сэрца. І хацелася бы, каб і кожны з дзяцей, якія цяпер былі да першай камуніі, таксама запомнілі гэты час. Мы удзельнічаем у розных мерапрыемствах, ходзім у пілігрымкі, напрыклад, у святыя месцы. Мы наведваем санктуарыум Маці Божай у Тракелях.
Мы идем 150 километров пешком от Гродно, великой вельми такой дружной компании, якая завсёды веселиться. Идем мы разом с Богом, у веры. Мы молимся, спеваем разные религийные песни. Так само вельми приятно глядеть на то, что собирается столько шмат молоди, то все они хочут жить разом с Богом у веры, что не каждому обуякова его житё, его лёс, что есть еще такая молодь, бо як я веду, у наш час не все такие, не все подтримливают мою думку.